Ой, ой-ой-ой. Ой. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Ой. Салют усім. Привітання, Топа. Ой. А ти усё ляжиш? Ой, Рисочка, привітання. Ні, я вечірньою фізкультурою займаюся. Придумав чудовний комплекс практикування. Ось, погляньте. Так. Погляньте. 1, 2, 3, ой, 4. 3, ой, 4, 1, 2. О, як тобі, а? Зарадка для бібоків. Але ж зарадка ж. Автор Топа. У мене ще стільки практикування є. О, ляжиш на подушці і тренуєшся. Ой, пригожусь. Ти тренуйся, Топа, а я тільки на хвилинку зайшла. Компас на полиці взять. Який такий компас? А? Звичайний. Той, що у подорожжі беруть. А навіщо він тобі? Хіба ти у подорожжя собралася? Собралася. А ну, хотенько розказуй, що за подорожжя? Куди? Ну, добре. Я прочитала артикули про дослідчиків минулого. Гэта люди, які адпраўляюцца куды-небудзь далёка-далёка, адшукваюць там якую-небудзь старадаўнюю рэч, а потым па ёй высвятляюць, як жылі людзі, якія карысталіся гэтай рэччу. І ти так само хочеш що-небудь адшукаць? Так, вось за компасам зайшла і адразу адпраўляюся. Рмаў. Почакай, сяброўка. Ты вырашыла адправіцца ў далёкае падарожжа. Без мяне? Ну так, у цябе ж заўсёды столькі спраў. Ага, ну придумала. Справы можна адкласці. Ці ўзяць з сабой. О, так, захоплю свою любимую подушечку, каб у дорозе подушковой физкультурой заниматься. И я готова до подорожжа. Ну добре, давай разом. Так, у які бок накіруємося? Куды-небудзь далёка-далёка, куды яшчэ не ступала нага чалавека. И где медведи не ходили. Так, дзе не было ні мядзведзяў, ні рысей. Давай! А долго ісці? Доўга, так што набярыся цярплівасці і май на ўвазе, што перапынкі на перакусы будуць нячаста. Добра, я згодны. Пайшлі. Не будем гублять час. Толькі трэба не забыцца на компас. Ой, добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Дядулечка, Ну? привітання. Добрый вечер, дядуля. А куда вы собрались вот, на ночь глядячи, а? Дядулечка, у подорожжа. А ёячки, якое такое подорожжа? Вельмі далёкае. Вернемся няхутка. Вернитесь и растлумачьте мне все. Хіба можно малым одним отправляться в далекое подорожжа, а? Мы на хвіліначку вярнуліся, Ну? каб вам усё расказаць, а потым пабяжым. Подорожжа не може чекати. Так. А зараз мы высветлим, якое там такое подорожжа, якое не может чакать. Ми пойдем на самый далекий край земли, где ще не ходил ни человек, ни медведь и ни рысь. Ничто себе. Мы будем И першымі. наробим там столько следов. Так, а зараз расскажите мне, навошта вам отправляться у такую далячынь? Каб адшукаць тое, што потым можна даследаваць. Это ж так цікаво доведаться про історію якої-небудь речі. А потым яшчэ і пра гісторыю людзей, якія гэтай рэччу карысталіся. Значит, вы вырашили стать историками
археолагамі? О, як пригожа гучить. Менавіта імі мы і хочам стаць. О, ідэя добрая, але каб стаць археолагам, трэба многа вучыцца, ведаць і гісторыю, і геаграфію, і фізіку, і матэматыку, і Ой, біялогію. ой, гэта ж столькі ўсяго. А без гэтых ведаў ніяк не абысціся. Ніяк, бо можна адшукаць нейкую рэч, а без грунтоўных ведаў такое пра яе навыдумляць. Ой. І што тады атрымаецца? Атрымаецца адна фантастыка, а не сур'ёзнае даследаванне. Ух ты! А што рабіць, калі няма ў нас такіх ведаў? А падарожнічаць і даследаваць вельмі хочацца. Прапаную адправіцца ў блізкае падарожжа. Раю ўзяць з сабой сваякоў сваіх блізкіх. Ага. Бацькоў, бабулю, дзядулю, братікаў, сястрычак. Правильно разумееш. Можна запрасіць дарослых разам пагартаць сямейны альбом. Такі ў кожнай сям'і ёсць. І уважліва разгледзьце старыя фотаздымкі, на якіх вашы бабулі і дзядулі са сваімі бабулямі і дзядулямі. Можна заўважыць, якія прычоскі і строй на здымках, якая мэбля. І папрасіце дарослых расказаць вам пра традыцыі вашай сям'і, кім працавалі вашы прабабулі і дзядулі, чым цікавіліся і дзе жылі. Ой, адзін фотаздымак і ўжо цікавае падарожжа ў гісторыю. А можа, у вашым доме захоўваецца старажытная рэч, якой карысталіся вашы продкі. Пацікаўцеся і гэтым. Такое падарожжа можа расцягнуцца не на адзін вечар. Можна ўзгадваць ды ўзгадваць розныя гісторыі, звязаныя са сваякамі. І дзеля гэтага не трэба будзе адпраўляцца за 3-9 зямель адным. О, можна нават на любімай падушачцы ляжаць і разам з тым падарожнічаць. О, прыгажусь! У такім падарожжы можна рабіць перапынкі на мультфільм. А давайте такі перапынак зараз і зробім. Давайте глядзім мультыплікацыйную казку. А зараз самы час адправіцца ў яшчэ адно цікавае падарожжа. У снах. Толькі спачатку трэба пачысціць зубкі ды памыць тварыкі. А потым пегчы ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Цікавых сноў, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вочки закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие
оченяти закривай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай.